люди на хуторах жили. Не так, як зараз, што ўсе ў адной вёсцы. А параскіданы гаспадаркі былі па ўсім наваколе. І толькі час ад часу збіраліся суседзі, каб пагаманіць, распавесці пра тое, што чулі. Ці запрасіць да сябе ў госці, або на якую неадкладную працу, абяцаючы ці шчыра заплаціць, ці адробіць потым, як з'явіцца неабходнасць. Розныя людзі жылі, але найболей сумленныя, працавітыя. І вось аднаго разу прыпіўся на хутар адстаўны салдат. Вядома ж, што ён мог выслужыць сваю царскую службу, якіх пару рублёў, ды колькі бліскучых медалёў. А хоць на тыя часы это былі і большыя грошы, толькі пабудавацца на іх было немагчыма. Вось і хадзіў адстаўны салдат па хутарах, прасіў у людзей дапамогі. Звалі яго Машкан. Чалавек ён быў неблагі, ветлівы. Вось і людзі паабяцалі дапамагчы. Але запросить, то запросил, а треба ж нечым мужчин і частовать, бо яны ж не просто так разбираются, а будуть кожний день зранку до вечера тяжко працевать. То и сёе прикупил солдат, нечто спогадливые соседи дали, але усё ровно было маловато. И он и сам гэта адчуваў. А под боком у яго ж стары дед, Сахвей ягонае імя было. І таким ужо той стары схватны быў, што ва ўсім наваколе пашукаць не знайдзеш. Вось да яго і звярнуўся Машкан, каб пазычыў тое, сёе з прысмакаў. А далей было так. Як смачна, горача. Паважаны Сахвей! Няма ў мяне нічога, Машкан, няма. Але ж галодныя людзі, не працаўнікі. Да я і сам ведаю. Дык шукай якіх прысмакаў. То где ж мне іх знайсці? Шукай. А ў мне няма нічога, няма, чалавеча. Хутка і сапраўды тугака збярэцца. А ў мяне скрылька сала ці якого мяса няма. Трэба не круціцца. Ты толькі як? Прамовіў гэта Машкан сам сабе і прылёг на духмяную траву. Але які сон, які адпачынак, калі зусім іншым галава забіта, круціўся з боку на бок, а потым раптоўна ўскочыў на ногі. А што? А чаму не выйсці? Чаму не? Цяпер ты ў меня паскачаш, стары злыдзень. Цяпер ты ў меня будзеш ведаць, як з мяне здзеквацца. Старый дед позяхал на печь. На дворы уже стемнело. Что робить человеку под старости годов, калі ён мае моцную гаспадарку, калі у яго ўсё ёсць, калі на яго пастаянна працуе пару парабкоў. А тым часам на вуліцы Нюсіс. Машкан чакаў сваёй часіны дзейнічаць. Праспявалі другія пеўні, і ён амаль нячутна праслязнуў да кладоўкі, где у старого гаспадара хранілася ўсё сала ды мяса. Машкан дзейнічаў. Наклал вялізны мех сала з мясом, набраў сыру ды іншых припасаў і падаўся назад. Абышоў далекавата, а потым усміхнуўся сам сабе. Что это я у человека нават дазволу не запытался. Трэба обратно вернуться и все по-людски зрабіць.
каб потым не крыўдзіўся і іншым не гаварыў, што яго не папярэджвалі. Дед Сахвей! Кто там? Але ж Машкан не адказваў. Чакаў, калі Сахвей адзавецца. Той прагарланіў. Кто там? Что трэба? Чорт! Сава нарезал и вам передал. Утекай, покуль я на тебе своих парубков с собаками не спустил. Амаль, сказано вам сава дать, и никому болей. Утекай, как поздно потом не было. Я не жартую. Отказываешься от чертового сала? Вертаешь его обратно? Черту! Я так и передам. Так и передай. Не треба мне чертового сала. Ну, добро. Пошел солдат покладешь сын. Знайшов сало, понизгадыш сын. Не брал, не крал, сам Сахвей подаровал. Сабраліся людзі на талаку да Машкана. Працавалі шчыра, ды елі смачна. Ды яшчэ і гаспадара хвалілі, што частуе іх, не шкадуючы. А старый Сахвей, знайшовши пропажу, прибег на будовлю, сховався у кустові і захарлав. Машкан злодей, и усе вы тут машканы. Калі хату поставили, то і той хутор Машкана прозвали. А потім і вёска в яго почалась.